У святочным эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён» і яе вядучая Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Сёння нядзеля, 31 снежня, і мы літаральна ў некалькіх гадзінах ад новага 2018-го. Самы час падвесці вынікі апошняга тыдня адыходзячага года. Нашы карэспандэнты не разгубіліся ў перадсвяточнай мітусні і знайшлі мноства цікавых навін. Пра іх раскажам на працягу бліжэйшай гадзіны. Галоўная ёлка прыдзвіння сабрала ў канцэртнай зале «Віцебск» каля 1000 школьнікаў з усіх раёнаў вобласці, выдатнікаў вучобы, пераможцаў алімпіяд, творчых конкурсаў, спартыўных спаборніцтваў, дзяцей-інвалідаў, дзяцей са шматдзетных і малазабяспечаных сем'яў, дзяцей-сірот, навучэнцаў кадэцкіх вучылішчаў. Іх павіншаваў з надыходзячым новым годам старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў, а вядучыя творчыя калектывы Цэнтра культуры «Віцебск» падрыхтавалі для гасцей абласной ёлкі мюзікл «У краіне цудаў». У святочную атмасферу акунулася Інна Кірыенкава. Героі свята адразу адчулі навагоднюю атмасферу, ледзь толькі пераступілі парог канцэртнай залы «Віцебск». Музыка, танцы, спевы, яркія касцюмы, мішура, шчаслівыя усмешкі паўсюдна. Гасцінныя і добразычлівыя казачныя персанажы прапаноўвалі розныя забавы і гульні. Тут жа можна было сваімі рукамі зрабіць навагоднія сувеніры. Бясплатныя урокі давалі ў творчай майстэрні Деда Мороза. Открыточка в технике монотипе. Это отлип. Когда бумага отлипается от краски, получаются интересные эффекты. Я изготовила открытку-елочку для моего дедушки на день рождения. Надо было приклеивать, наносить клей было очень сложно по краям и делать игрушки, чтобы были одинаковые капельки. Сапраўдным навагоднім падарункам для ўсіх гасцей свята стала чароўная выстава дзіцячай дэкаратыўна-прыкладной творчасці, карціны, вышыўка, цацкі. Экспазіцыя зацікавіла і кіраўніка вобласці. Мікалай Шарснёў таксама прыняў удзел у навагодняй гульнявой праграме, якую ладзілі ля прыгажуні ёлкі, з традыцыйнымі карагодамі, конкурсамі і забавамі. Все произошло наилучшим образом. Я пришел в школу, и мне сказали, что я иду на губернаторскую елку. Я очень обрадовался, было море удовольствия, и я очень рад. Я старалась в школе, училась хорошо, участвовала в 2 районных олимпиадах по белорусскому и русскому языках, заняла призовые места. И поэтому школа оказала мне большую честь и отправила меня сюда. Атмосфера торжественная, новогодняя, сказочная, очень свободно себя чувствуешь. Нам очень приятно быть на этом празднике. Конечно, для деток все делается у нас. Очень приятно, что вот такая атмосфера. Они могут поучаствовать, поиграть и посмотреть, конечно, прекрасный концерт. Со сцены усіх гостей областной елки повіншаваў старшыня аблвыканкама. Дорогие ребята, праздничного, хорошего настроения, зимнего настроения. Я надеюсь, что зима придет, и мы ее будем ожидать. Всего вам самого наилучшего, хорошего сегодня времяпровождения, положительных эмоций, и пусть вам этот праздник запомнится навсегда. Не абышлося і без прыемных сюрпрызаў. Дзеці падарылі губернатару сувеніры, зробленыя сваімі рукамі, а ў адказ таксама атрымалі падарункі. А творчыя калектывы Цэнтра культуры «Віцебск» падарылі гасцям свята мюзікл «У краіне цудаў». Гэта казачнае прадстаўленне, дзе адбылася сустрэча з любімымі персанажамі Алісай, Дедам Морозам і Снягуркай і яе вялікасцю каралевай. Натхнёныя навагоднімі прыгодамі, кожны ўдзельнік свята загадаў сваё жаданне, і няхай у новым годзе яны абавязкова збудуцца. Інна Кірыенкава, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» крочыць па Беларусі. У Віцебскай вобласці ў ёй прымаюць удзел прадпрыемствы і валанцёры, грамадскія арганізацыі і кіраўнікі рэгіёну. Выхаванцаў Сенінскай школы-інтэрната для дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў, наведаў старшыня аблвыканкама. Губернатар прыехаў з падарункамі, а дзеці падрыхтавалі спектакль і пазнаёмілі са сваімі захапленнямі і дасягненнямі. Падрабязней Юлія Устінова. Атмасфера святочная, кожны куток упрыгожаны, сустракаюць гасцей. Сенінская школа-інтэрнат – родны дом для дзяцей з нялёгкім лёсам. Зараз тут 58 з 97 выхаванцаў, астатнія ў патранатных сем'ях. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў пазнаёміўся з выставай дзіцячых работ, наведаў вучэбныя майстэрні. Тут упэўнены важная частка выхавання і сацыялізацыі – прафесійная падрыхтоўка, працоўная і вытворчая дзейнасць. За лёсам сваіх выпускнікоў дырэктар і педагогі сочаць і ганарацца, што выпускаюць у самастойное жыццё достойных людей. Мое личное желание, чтобы детям было хорошо.
Вот, наверное, чтобы они чувствовали себя защищенными, они чувствовали себя уютно, ощущали, что это их дом, и строили свою судьбу. Пасля размовы з педагогамі і дзецьмі старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў стаў гледачом і нават удзельнікам навагодняга прадстаўлення з традыцыйнымі карагодамі вакол ёлкі і ўручэннем падарункаў. Вся наша работа и деятельность, она и направлена на то, чтобы делать людям добро. Но в бытовых наших буднях не всегда мы доходим до мелочей. Вот Новый год – это как раз тот праздник, когда надо дойти до каждого ребенка абсолютно. Никто не должен остаться незамеченным. Сенінская школа-інтэрнат атрымала ў падарунак сертыфікат на набыццё неабходных рэчаў, спартыўнага інвентару, мэблі, інтэрактыўнай дошкі. А кожны з дзяцей загадаў пад Новы год сваё запаветнае жаданне. Люблю спорт, увлекаюсь спортом. У меня есть желание поступить в ГУ Машерова, в Витебске, на физрука. Вот, но надеюсь, что поступлю и удачно поступлю, и буду там учиться. Хочу, чтобы все были здоровы, счастья, здоровья, любви и подарков. На Новый год очень сильно хочу, чтобы меня мама взяла домой. Мамочка, привет, поздравляю тебя с Новым годом. Желаю тебе счастья, здорового и самого наилучшего в твоей жизни. Я тебя люблю. Под Новый год хочется верить у казку, у цуд, у тое, что мары сбываются. Юлия Устинова, Олег Чарняк. Навіны, Сенінскі район. Да галоўнай тэмы сустрэчы Новага года мы яшчэ вернемся, а зараз пра важнейшыя падзеі адыходзячага тыдня. Дэпутаты Віцебскага гарсавета прынялі бюджэт 2018. Ён захавае сацыяльную накіраванасць, выдаткі на адукацыю і медыцыну горада павялічацца. Ад бізнес-інкубатара да навукова-тэхналагічнага парка малому бізнесу адкрыта зялёнае святло. Акцыя «Нашы дзеці» працягвае марафон добрых спраў. Навагодняя ноч на тэлеканале «Віцебск». Блакітны агеньчык у эфіры ў 18:30. Выбарчая кампанія набірае абароты. У Віцебскай вобласці працягваецца вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты мясцовых саветаў. У рэгіёне трэба будзе выбраць 3112 дэпутатаў. Па папярэдніх дадзеных рашэнняў аб рэгістрацыі кандыдатам чакаюць больш за 1500 прэтэндэнтаў. Значная колькасць з іх вылучэнцы ад грамадзян. Палітычныя партыі пакуль не праяўляюць актыўнасці. У каманды кандыдатаў яны накіравалі крыху больш за 20 сваіх членаў. Сярод прэтэндэнтаў больш паловы жанчыны. Па дзеючым заканадаўстве дэпутатам мясцовых саветаў у Беларусі могуць быць абраныя грамадзяне Расійскай Федэрацыі. Зараз іх у спісе патэнцыяльных кандыдатаў двое. Абодва збіраюцца балаціравацца ў сельскія саветы. Вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты працягнецца да 8 студзеня. Рэгістрацыя пачнецца з 9 студзеня і менавіта з гэтага часу зарэгістраваны кандыдат у дэпутаты можа весці агітацыйную кампанію. А тым часам завяршаецца арганізацыйная работа па правядзенні выбараў. Да 3 студзеня будуць сфарміраваныя участковыя камісіі. У Віцебскай вобласці 798 участкаў для галасавання. Выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў 28 склікання пройдуць 18 лютага 2018 года. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтра выбаркама і Віцебскага абласнога выканкама. Будаўніцтва цэнтральнай раённай бальніцы ў Міёрах, паліклінікі ў Віцебску, завяршэнне рэканструкцыі хірургічнага корпуса нумар 2 абласнога анкадыспансера, будаўніцтва спецыялізаванай залы для скачкоў на батуце. Гэта асноўныя аб'екты інвестыцыйнай праграмы Віцебскай вобласці на 2018 год, якую зацвердзілі дэпутаты Віцебскага абласнога савета на пазачарговай сесіі. На будаўніцтва, рэканструкцыю і праектаванне аб'ектаў камунальнай уласнасці з абласнога бюджэту плануецца інвесціраваць амаль 51 мільён рублёў. Фінансавыя сродкі будуць накіраваныя на аб'екты з высокай ступенню гатоўнасці, каб увесці іх у строй у наступным годзе. Финансирование будет осуществляться для ввода объектов. Это поликлиника Юг-7. В 2018 году планируется ввод этого объекта. Значит, онкологический диспансер. Это тоже уже довольно-таки долго строится, этот объект. Реконструкция онкологического диспансера. Он тоже будет завершаться в следующем году. Специализированный зал батутов,
который будет строиться в городе Витебске, и завершение строительства Миорской центральной больницы. Этот объект, я хочу сказать, наверное, самый, если так можно выразиться, долгострой. Строительство этого объекта было начато в 1991 году, можете себе представить. Значит, благодаря поддержке главы государства выделены денежные средства с республиканского бюджета, и этот объект был включен в прошлом году в инвестиционную программу, и в этом именно для завершения. Стоит задача до 9 мая этот объект завершить и ввести в эксплуатацию. Акрамя таго, у інвестыцыйную праграму ўключаны больш за 60 аб'ектаў, якія будуць фінансавацца на працягу года па меры выканання бюджэту вобласці. Найбольш важныя сярод іх рэканструкцыя вуліцы Гагарына ў абласным цэнтры, полацкага пуцеправода, працяг будаўніцтва праспекта будаўнікоў да мікрараёна Білева ў Віцебску. На гэты праект неабходна каля 5 мільёнаў рублёў. Завяршыць будаўніцтва плануюць у 2019 годзе. Медицина и адукация застаются у прыярытэце. Расходы на іх утрыманне ў бюджэце Віцебска на 2018 год будуць павялічаны. Дэпутаты гарадскога савета разгледзелі вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця абласнога цэнтра і прагнозныя паказчыкі на наступны год. А таксама зацвердзілі бюджэт, які захавае сацыяльную накіраванасць. Больш за 70% сродкаў мяркуецца накіраваць на сацыяльную сферу. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Няпроста і вельмі напружана склаўся 2017 год для эканомікі горада. Тым не менш, па выніках бягучага года забяспечаны рост аб'ёмаў прамысловай вытворчасці на 9%. Значна актывізаваўся экспорт прадукцыі. Ён склаў 124% да ўзроўню мінулага года, а экспорт паслуг павялічыўся амаль удвая. Паступова з фінансавага крызісу выходзіць будаўнічая галіна. Упершыню за апошнія 2 гады назіраецца павелічэнне аб'ёмаў будаўніча-монтажных работ. Мы нашли подходы вместе с облсполкомом, Банком развития по строительству. Практически можно уже говорить о завершающей стадии строительства в 2018 году поликлиники в микрорайоне Юг-7. Также будем продолжать работы по детскому садику в микрорайоне Билево, который надо вводить. Смотрим, подбираем площадку под еще один детский сад. Радует, что на строительной площадке новой второй школы появился буквально вот на этой неделе башенный кран. То есть эти объекты – это объекты 2018 года. Тым не менш, 28 арганізацый горада, з іх 9 прадпрыемстваў завяршаюць год са стратамі, а сярэдні заробак не дасягнуў узроўню пачатку года. Толькі чвэрць суб'ектаў гаспадарання змаглі забяспечыць заработную плату памерам у 1000 рублёў. На палову ад задання ўдалося забяспечыць прыцягненне замежных інвестыцый. У наступным годзе гэты паказчык павінен скласці не менш за 17 мільёнаў долараў. Мяркуецца пабудаваць у абласным цэнтры не менш за 150 тысяч квадратных метраў жылля. Пры фарміраванні бюджэту на 2018 год, які прадугледжвае дэфіцыт у 21 мільён рублёў, сацыяльныя расходы не скарачаюцца. Больш таго, расходная частка бюджэту павялічваецца на 12% і складае 270 мільёнаў рублёў. Значительная доля расходов у нас идет на социально значимые расходы, как поддержка населения. Это более 19 миллионов рублей в бюджете предусматривается с ростом где-то ориентировочно на 10% к этому году. Но что касается доходной части бюджета, конечно, она формируется очень напряженно. Рост к 2017 году 17%. Планку берем мы, город берет напряженную, как по налогу на прибыль, так и по другим налогам. Каб забяспечыць бесперабойную работу ўсіх галін народнай гаспадаркі, у 2018 годзе патрэбна будзе працаваць над павышэннем эфектыўнасці рэальнага сектара эканомікі, скарачаць колькасць стратных прадпрыемстваў, адкрываць новыя вытворчасці і ствараць новыя працоўныя месцы. Каб забяспечыць усе сацыяльныя расходы, бюджэт на 2018 год упершыню сфарміраваны з улікам рэзервовага фонду. Направляются средства, которые мы получим сверх утвержденных бюджеты с целью направления их в дальнейшем на выплату и повышение заработной платы в отрасли бюджетной сферы. При гэтым пастаўлена задача па максімальным напаўненні доходнай часткі бюджэту з тым, каб забяспечыць бездэфіцытнасць яго выканання. Інна Кірыенкава, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. У Віцебскай вобласці на працягу бліжэйшых 2 гадоў плануецца пабудаваць малочна-таварныя комплексы і малакаперапрацоўчае прадпрыемства. Агульны кошт прамых інвестыцый у гэты буйны праект складзе 400 мільёнаў долараў. Дамову аб гэтым падпісалі аблвыканкам і кітайская кампанія Drex Food Group.
对企业的发展呢是没有什么障碍的。Китай как большой рынок много потребителей. Мы выбрали Беларусь, мы выбрали Витебскую область. Можно сказать, что это все эти важные моменты, которые существуют. Ну и плюс, что сейчас и транспортных вопросов почти нет. Я хочу подчеркнуть, что это правительство Витебской области очень профессионально и эффективно работает. Приходом китайского инвестора на прямых инвестициях мы получим серьезного, порядочного партнера и выход в Китай с нашей продукцией. Уже в следующем году мы начнем с того, что перевооружим несколько заводов, существующих, на ту продукцию, которая востребована сегодня в Китае. А параллельно будем строить молочно-товарные комплексы и тот молочный завод, о котором шла сегодня речь. Ужо ў 2018 годзе пачнецца будаўніцтва шэрагу буйных прадпрыемстваў аграпрамысловага комплексу ў Віцебскай вобласці. Гэта малочна-таварныя фермы і свінакомплексы, а таксама мадэрнізацыя мяса і малакаперапрацоўчых прадпрыемстваў. Першыя сучасныя комплексы з'явяцца ў Сенінскім, Талачынскім і Чашніцкім раёнах вобласці. Новый інкубатар малога прадпрымальніцтва адкрыецца ў Оршы ў 2018 годзе. Пра гэта заявіў першы намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Олег Мацкевіч у рамках прэс-тура ў Віцебскую вобласць, які арганізавала Міністэрства эканомікі Беларусі, каб падрабязней расказаць дзелавым колам і грамадскасці аб прынятым прэзідэнтам краіны пакеце дакументаў, накіраваных на паляпшэнне бізнес-клімату ў краіне. З падрабязнасцямі Артур Смалякоў. Дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва, які прэзідэнт Беларусі падпісаў у лістападзе, называюць рэвалюцыйным. Ён значна аблегчыць працэс рэгістрацыі сваёй справы і знізіць кантроль. Пры гэтым забяспечыць механізмы для дзяржаўна-прыватнага партнёрства. Задаволеныя прадпрымальнікі да 2020 года павышаць і ўводзіць новыя падаткі не будуць. Зараз Міністэрства эканомікі праводзіць прэс-туры па ўсёй краіне, каб падрабязна растлумачыць асноўныя палажэнні дэкрэта. Самое главное, что государство создает условия для такой работы. Хорошие есть уже примеры развития швейного, по сути, кластера, биомедицинского кластера и других вещей. Агроэкотуризм для Витебска, я думаю, перспективным будет. У Витебску намеснік міністра эканомікі нагадвае і пра падарунак, які перад Новым годам дзяржава зрабіла айцішнікам. Дэкрэт аб развіцці лічбавай эканомікі таксама называюць рэвалюцыйным, але для сферы высокіх тэхналогій. Тут і штучны інтэлект, і рабатызацыя, і біткоін. Сур'ёзную ролю ў прагрэсе інавацыйнай інфраструктуры Беларусі адыграюць навукова-тэхналагічныя паркі. Некалькі дзён таму новый статус атрымаў Витебский инкубатор малого предпринимательства. Будем развивать биомедицинские технологии по противоопухолевой тематике и будем развивать IT-центр. IT-центр у нас идет как точка IT-роста региона в рамках проекта IT-страны. Нам удалось собрать 4 продуктовых компании, которые пишут в области искусственного интеллекта, технологий дополненной реальности, машинного обучения. И 21 IT-предприятия молодых начинающих, которые будут работать по кластерной схеме. Сёння ў Віцебскай вобласці працуюць 2 інкубатары малога і сярэдняга прадпрымальніцтва ў Віцебску і Полацку. Бізнес тут вырошчваюць па сістэме льготных умоў. Вытворчыя плошчы даюць бясплатна. Плаціць трэба толькі камуналку, і такіх прэферэнцый у краіне больш не знайсці. Тэрмін інкубіравання ад 3 до 5 гадоў. За гэты час прадпрыемства павінна стварыць новыя працоўныя месцы і вырасці да такіх маштабаў, калі патрэба ў дапамозе адпадзе. За 15 гадоў з-пад крыла інкубатара выйшла больш за 150 новых прадпрыемстваў у розных сферах, ад будаўніцтва до швейной вытворчасти. Я считаю, что сегодня мне предоставили такие площади, это больше 1000 квадратных метров, но это уже помощь. Помощь даже есть и в том плане, чтобы попытаться найти еще дополнительных заказчиков. Последнюю встречу они нам организовывали в горосполкоме с представителями, я так понимаю, тоже, наверное, инкубатора, да, Псковщины.
Сёння малое і сярэдняе прадпрымальніцтва Віцебскай вобласці – гэта больш за 140 тысяч чалавек. Іх уклад у эканоміку рэгіёну 16% выпуску тавараў, 32 інвестыцый, 33% экспарту. Павялічыць гэтыя лічбы задача на бліжэйшае будучае. А ў будучае трэба інвесціраваць, упэўнена кіраўніцтва Прыдзьвінскага краю і Мінэканомікі. Новы бізнес-інкубатар, арыентаваны на IT з філіялам у Барані, у наступным годзе плануюць адкрыць у цэнтры Оршы. На набыццё неабходнага абсталявання дзяржава выдзеліць 30 тысяч еўра. Артур Смалякоў, Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Широкі выбор якасных тавараў і сучасны сервіс. Напярэдадні Новага года Еўраопт адкрыў свой 500-й гандлёвы аб'ект у краіне. Юбілейным стаў новы супермаркет у гарадскім пасёлку Октябрьскі у Гомельскай вобласці. Гэта важная падзея не толькі для кампаніі, але і для пакупнікоў. Па статыстыцы, кожны дзень у крамах Еўраопт робяць пакупкі ад 900 тысяч да мільёна беларусаў па ўсёй краіне. Падрабязней у наступным матэрыяле. 8 тысяч товарных позиций на 1000 квадратных метров. Для покупателей открыл двери первый Евроопт в поселке Октябрьский Гомельской области, который стал 500-м магазином компании в стране. Такие же типовые тысячники крупнейший белорусский ритейлер возвел уже в ряде районных центров. Это раньше жителям агрогородка за современным сервисом и широким выбором товаров приходилось ездить за 80 километров в Бобруйск или Светлогорск в тот же Евроопт. Теперь не нужно тратить время на далекие переезды. Новенький супермаркет появился и в белорусской глубинке. Ждали магазин, чтобы открылся у нас в Октябрьском. Раньше мы ездили на Светлогорск, автобус Евроопта нас возил. Намного дешевле, а нам, как на пенсии, очень выгодный Евроопт. Да тем более к Новому году это вообще супер. Магазин очень красивый, новый, мы его очень ждали. Очень приятно, что открыт у нас в нашем Октябрьском магазин. Мы очень рады. Цены пока что еще устраивают. Евроопт для Октябрьского – это возможность купить все необходимое в одном магазине. Фрукты, овощи, морепродукты, колбасные изделия, молочку, детское питание и, конечно же, продукцию собственного производства. Не менее важно – создание в районе здоровой конкуренции и в качестве работы, и в ассортименте, и в ценовой политике. Покупатель только в выигрыше. Здоровая конкуренция должна быть всегда. И наш основной конкурент – это наши райпо местные. Я думаю, что все-таки конкурентная борьба честная, она должна быть присутствовать. То есть, наверное, все-таки райпо должно пересмотреть какие-то свои ценовые моменты, да, чтобы как-то привлечь покупателей, то есть организовать какие-то такие же акции. Поэтому я думаю, что в здоровой борьбе должен победить сильнейший, наверное. Ближайший у нас объект такого значения Бобруйск, Светлогорск. Люди ездили туда, то есть была организована подвоз людей. Я надеюсь, что после сегодняшнего дня, завтра нам уже поедет соседняя Могилевская область, Глузк, потому что у них такого объекта нет. Товары в новом супермаркете расположены в современных холодильниках, ярко освещенных витринах с необходимыми температурными режимами, на удобных полках и стеллажах. Это как раз тот стандарт качества, который Евроопт стремится внедрить в белорусской глубинке. В компании уверены, белорусам во всех регионах должны быть доступны современный сервис и широкий выбор товаров. Ассортимент нас радует, цены приемлемые, продукты всегда свежие. Сейчас мы будем приходить сюда за покупками и очень рады, что открылся Евроопт. Да. Открытие супермаркета Евроопт стало настоящим событием в Октябрьском. Теперь жителям райцентра близко ходить за покупками, а еще играть в удачу в придачу и собирать бонстиков. А для района это инвестиции, дополнительные поступления в местный бюджет и 50 новых рабочих мест. Евроопт в Октябрьском стал 80-м торговым объектом сети в Гомельской области. И компания очень хотела успеть открыть этот супермаркет в подарок местным жителям к Новому году. Евроопт появился еще в одном районе Беларуси. И наша цель – дойти до каждого белорусского покупателя стала еще ближе. Ведь в будущем году мы продолжим эту работу. Прежде всего, в белорусской глубинке, в селе. Ведь мы убеждены, что ассортимент столичных гипермаркетов должен быть доступен для каждого белорусского покупателя, независимо от того, где он проживает. Также в уходящем году наш онлайн-гипермаркет «Е-доставка» стал доступен всем жителям Республики Беларусь. Теперь заказ можно сделать по всей стране. И наши курьеры бесплатно доставят заказ в любой город, в любой районный центр, крупную деревню.
В уходящем году Евроопт многое успел и завершает год с 500 магазинов во всех регионах страны. А еще с популярнейшими онлайн-гипермаркетами «Е-доставка» и «Гипермолл», которые работают на территории всей Беларуси, в каждом городе и в каждой крупной деревне. Декрет о развитии цифровой экономики, революционный документ в IT-сфере, дает Беларуси серьезные конкурентные преимущества в создании экономики 21 века. Благодаря ему Беларусь может стать центром знаний по самым прогрессивным направлениям, таким как блокчейн и искусственный интеллект. На сегодня в банковской системе Беларуси уже есть 2 проекта, основанные на технологии блокчейн, а в 2018 году предполагается пойти дальше и реализовать проект с использованием смарт-контрактов. О прогнозах развития финансовой сферы на 2018 год готова рассказать ведущий экономист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Алина Колокольчикова. Здравствуйте, Алина. Здравствуйте, Ольга. В будущем году инфляция не превысит 7%. Что касается корзины валют, она также вырастет пропорционально инфляции, то есть на 7 или чуть больше процента. Менее предсказуемо финансовые эксперты высказываются по поводу биткоина. Его рост в уходящем году может смениться как еще более стремительным ростом, так и неожиданным падением. Ставка рефинансирования, по прогнозам экспертов, может снизиться в течение года от 1 до 3 раз. Напомним, что теперь такое снижение будет происходить с шагом в 0,25%. Соответственно, есть потенциал и для дальнейшего снижения ставок по кредитам. Что касается ставок по вкладам, здесь также прогнозируется положительный рост. В частности, на уходящей неделе Национальный банк отменил введенный еще в 2016 году верхний предел ставок по новым безотзывным вкладам в белорусских рублях. Ранее банки не могли устанавливать ставку по безотзывным вкладам, привлеченным на срок свыше 6 месяцев, выше ставки кредита овернайт. На сегодняшний день такие ограничения сняты. Белинвестбанк поздравляет своих друзей, клиентов и партнеров с наступающим Новым годом и Рождеством. Пусть грядущий год порадует профессиональными успехами и достижениями, а ваш дом будет наполнен любовью и счастливыми событиями. А теперь традиционно о курсах валют. Предновогодняя неделя принесла белорусскому рублю долгожданное снижение доллара до минимального значения за последние 2 месяца. В итоге наступающий 2018 год доллар встречает на отметке в 1 рубль 97 копеек. Европейская валюта к концу недели прервала череду снижений, укрепившись до отметки в 2 рубля 36 копеек. В целом за 2017 год евро прибавил чуть более 15%. Российский рубль за предпраздничную неделю успел резко снизиться и снова восстановить позиции. Новый год российский рубль встретит на отметке в 3 рубля 43 копейки. С вами была Алина Колокольчикова и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи в новом году. Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Роля пісьменніка ісці наперад, разважаць, рабіць аналіз і прапаноўваць шляхі развіцця грамадства. Гэтай думкай падзяліўся старшыня Саюза пісьменнікаў Беларусі Мікалай Чаргінец падчас сустрэчы з чытачамі ў Віцебску. Размова тычылася літаратурнай творчасці вядомага літаратара, аўтара звыш паўсотні кніг мастацкай прозы, большасць якіх вострасюжэтныя дэтэктывы. Мікалай Чаргінец таксама спыніўся на задачах, якія зараз стаяць перад сучаснымі аўтарамі, і заклікаў усіх аматараў пяра да сціпласці, быць больш патрабавальнымі да сябе і стрыманымі на пачатку сваёй пісьменніцкай дзейнасці. Поделится им своими мыслями, подскажет, то, наверное, от этого выиграет вся наша страна и ее интересы. Нельзя же Горький говорил о писателях, что это инженеры человеческих душ. Якуб Колос говорил, простите, Ян Купал говорил, что это глаза и душа народа. Мы стараемся, чтобы наши писатели имели в виду. Одновременно, не скрою, призываем к скромности. Нормальной скромности. Мікалай Чаргінец акцэнтаваў увагу на грамадскай значнасці і прэстыжы пісьменніцкай працы. Творца заклікаў калег па пяры уздымаць тэмы гісторыі і культуры свайго краю, адлюстроўваць рэчаіснасць такой, якая яна ёсць, раскрываць унутраны свет чалавека, больш расказваць пра простых людзей і герояў сённяшняга часу.
Менавіта пра гэта ў сваіх творах расказвалі лаўрэаты абласной прэміі імя Петруся Броўкі. У Віцебску на гэтым тыдні прайшла цырымонія ўзнагароджання. Журы выбірала пераможцаў у 3 номінацыях. У номінацыі «Паэзія» лаўрэатам стала Алена Фядзяева. Кніга «Дзіцячы свет» Тамары Красновай-Хусачэнкі прызнаная лепшай у номінацыі «Літаратура для дзяцей». У номінацыі «Проза» адзначана Ганна Новасельцева, а таксама Аркадзь Падліпскі за краязнаўчую серыю кніг «Біяграфія Витебского дома». В этой серии будут рассказываться о нескольких десятках наиболее интересных зданиях Витебска, и как архитектурных памятников, и как памятников истории, и про людей, которые жили в этих зданиях. Это задуман большой проект, не знаю даже, смогу ли я целиком его осуществить, но сейчас уже вот кроме 4, которые есть, сделана уже 5-я книга, 5-й выпуск, 6-й уже почти готов. Сейчас я работаю над 7-м выпуском. Я удостоена номинации «Детская литература». Это моя 7-я книга для детей. В нее включено более 300 произведений. Это стихи для детей, сказки для детей, загадки для детей. Интересный очень раздел об ударениях. Книга написана по следам программы для старшего школьного возраста и младшего дошкольного возраста. Літаратурная прэмія імя Петруся Броўкі Віцебскага аблвыканкама упершыню была ўручана ў 2013 годзе. І на сённяшні дзень яе лаўрэатамі з'яўляюцца 15 літаратараў рэгіёну. Тры дзесяткі юных ігракоў сабраў турнір па міні-футболе сярод падлеткаў, якія стаяць на ўліку ў інспекцыі па справах непаўналетніх у Віцебску. Спаборніцтвы прайшлі на пляцоўцы першамайскага аддзела дэпартамента аховы. Ініцыяваны яны былі гарадской пракуратурай і падтрыманы фізкультурна-спартыўным таварыствам «Дынамо». Не только наша задача и родителей, и педагогов, и милиции, и прокуратуры, чтобы протянуть руку помощи нашим детям, которые, к сожалению, как я повторяюсь, оступились, помочь им найти себя в жизни, реализоваться. И здесь, естественно, надо использовать и организовать так работу, и использовать все методы, чтобы с них выросли достойные настоящие члены общества, настоящие граждане. Динамовские дети покажут детям из неблагополучных семей, как надо любить физическую культуру и спорт. И мы надеемся, что вот эта акция хорошая, она позволит детям не выходить на улицу с разбоями, а заниматься именно спортом. У Віцебску на ўліку ў інспекцыі па справах непаўналетніх стаяць каля 200 падлеткаў, якія перайшлі адміністрацыйную мяжу закона. Падобны турнір – адзін з прафілактычных спосабаў зніжэння колькасці правапарушэнняў сярод непаўналетніх і прыклад для іх, як з карысцю можна праводзіць вольны час. Зімовая казка ў Віцебску пад такой назвай у абласным цэнтры прайшоў адкрыты гарадскі турнір па акрабатыцы спартыўнай. Спаборніцтвы сабралі каля 150 удзельнікаў з Беларусі і Расіі. За турнірам, які спалучыў вопыт і маладосць, затаіўшы дыханне, сачыла і наша здымачная група. Падрабязнасці у Сергея Мисурагіна. Зімовая казка займае пачэснае месца ў спартыўным календары віцебскіх акрабатаў. Гэта завяршальны старт сезона, і на ім не чакаюць супервыступленняў. Шанец паказаць сябе, акрамя майстроў і кандыдатаў у майстры спорту, атрымліваюць уладальнікі ўсіх юнацкіх разрадаў. Так маладыя атлеты рыхтуюцца да выступленняў сярод дарослых. Команда у нас неплохая. На следующий год у нас большая часть, основные составы переходят уже с кандидатов в мастера спорта. Поэтому будут уже конкурентоспособными на республиканских соревнованиях. Звычайна спаборніцтвы праходзілі ў больш цеплым фармаце, але сёлета сабралі вялікую колькасць удзельнікаў. Канкурэнцыю віцеблянам склалі каманды з Мазара, Баранович і нават Калининграда. Дарэчы, расіяне частыя госці ў Віцебску. На гэты раз яны привезли паўсотні спортсменов. Это достаточно детские соревнования. У нас тренируется очень большое количество детей, и мы очень рады, что наши друзья из города Витебска позвали нас на такие замечательные соревнования, где наши дети могут кто-то попробовать себя впервые, кто-то побороться за медаль. Яшчэ адной асаблівасцю гэтых стартаў з'яўляецца тое, што ўсе акрабаты, нягледзячы на званні, тытулы ці іх адсутнасць, імкнуцца паказаць максімум сваіх магчымасцей. Апладысменты шматлікіх балельшчыкаў лепшая таму ўзнагарода. Асабліва складана выступаць у чацвёрках, дзе права на памылку не мае ніводны удзельнік квартэта. Иногда тренер шипит, и кричит на нас, но мы пытаемся сами решить вопросы все. Па выніках турніру большасць віцебскіх атлетаў павысілі свае разрады.
гады. Цяпер ёсць час на адпачынак, каб у наступным годзе цалкам прысвяціць сябе любімаму віду спорту. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Віцебска. Ад акрабатычных эцюдаў звернемся да іншых спартыўных падзей. Ведаю, што іх будзе няшмат, але мой калега Сергей Мисурагин абавязкова знойдзе, чым зацікавіць аматараў спорту. Навагоднія святы – тыдзень, калі прадстаўнікі пераважнай большасці відаў спорту адпраўляюцца на канікулы і толькі ў сярэдзіне студзеня зноў пачынаюць актыўна выступаць. Але ёсць такія зімовыя дысцыпліны, прадстаўнікі якіх абавязкова парадуюць балельшчыкаў. Пачну з каманд, якія прадстаўляюць гульнявыя віды спорту. Баскетбольны клуб «Рубон» на мажорнай ноце завяршыў адыходзячы год. Падапечныя Руслана Байдакова узняліся на чыстае 4-е месца ў розыгрышы. Зараз каманда поўнасцю укамплектавана. Адзінае, што застаецца трэнерскаму штабу, гэта з'яднаць калектыў, наладзіць камбінацыйную гульню і падтрымліваць у час канікул добрую фізічную форму. Аналагічная задача стаіць і перад настаўнікамі гандбольнай каманды «Віцебчанка». Дзяўчыны таксама на 4-м месцы завяршылі палову чэмпіянату. Гэта вельмі высокі вынік за апошнія некалькі гадоў выступлення ў вышэйшай лізе. Цяпер, як мінімум, неабходна ўтрымаць заваяваныя пазіцыі. Час адпачыць ёсць, як і ёсць час падрыхтавацца да наступных супрацьстаянняў. А вось валейбольнаму клубу «Маркава» ДТУ трэба фарсіраваць падрыхтоўку. Каманда займае 6-й радок у табліцы, што не задавальняе ні кіраўніцтва, ні саміх спартсменаў. Калі падапечныя Міхаіла Ханіка не дабавіць у другой частцы розыгрышу, то задачу на сезон не выканаюць. А зараз да іншых падзей. 3 студзеня ў Раўбічах стартуе першынство Рэспублікі Беларусь па біятлоне. Прадстаўнікі паўночнага рэгіёну Беларусі з'яўляюцца заканадаўцамі моды ў гэтым відзе спорту і заўсёды збіраюць вялікі ўраджай медалёў. І сёлета зборная вобласці будзе прадстаўлена ў поўным саставе, і перад спартсменамі будуць стаяць максімальныя задачы. У гэты ж час у нямецкім Оберхофе будуць ладзіцца гонкі на этапе Кубка свету па біятлоне. Тут балець будзем за ўсю беларускую каманду і асабліва за нашу зямлячку Ірыну Краўко, якая праводзіць лепшы сезон у дарослай кар'еры. Сергей Мисурагин, навіны Віцебска. А зараз аб падзеі, ад якой перахоплівае дыханне, якая дораць незабыўныя ўраджанні і можа нават заразіць у добрым сэнсе гэтага слова на ўсё жыццё. Аматараў экстрэмальнага адпачынку сабраў у Віцебску першы навагодні фестываль загартоўвання і зімовага плавання. Спаборніцтвы ладзіліся ў рамках адкрытага кубка вобласці. У заплыве на 25-метровую дыстанцыю, акрамя жыхароў абласнога цэнтра, прынялі ўдзел аматары з Брэста, Гомеля і Мінска. Летом катание на катамаранах, зимой плавание ў сцюдзёнай вадзе. Пойма ракі Вітьбы круглагадова пацвярджае статус любімага месца адпачынку жыхароў Віцебска. Сёлета арганізатары пастараліся на славу. Салідны з размахам падрыхтавалі пляцоўку для спаборніцтваў. У лёдзе вырубілі 2 25-метровыя дорожкі з усімі неабходнымі прыстасаваннямі для страхоўкі. На беразе разбілі цэлы палатачны гарадок для абагрэву. Нават перасоўную лазню арганізавалі, каб удзельнікі чэмпіянату не захварэлі. Зима у нас не балует сильно ни морозом, ни снегом. Но тут выпало такое счастье и удовольствие ощутить зимний сезон. Ну вот и мы решили организовать новогодний зимний фестиваль закаливания и спортивного зимнего плавания. Ну, приобщить и профессионалу, и любителю к здоровому образу жизни. Пакуль дарослыя толькі рыхтаваліся ўвайсці ў ваду, прыклад загартоўвання паказаў самы юны удзельнік спаборніцтваў 9-гадовы Артём Шляшко. Вядро сцюдзёнай вады з лёдам ніколі не спалохала юнага маржа. Поначалу было, конечно, холодно, но после мне уже стало привычнее. Першае абласное аддзяленне загартоўвання і зімовага плавання ў рэспубліцы было створана ў Віцебску 2 гады таму. За гэты час нашы землякі падрыхтавалі і першага абсалютнага рэкардсмена свету Ярослава Проніна. Малады чалавек ахвотна дзяліўся журналістамі сакрэтамі сваіх поспехаў і даў некалькі парад пачынаючым аматарам загортвання. Приходить может окунуться и проплыть метров 25, и может каждый абсолютно, у кого есть желание. Это такие крутые ощущения, столько эмоций, ну и для здоровья полезно. Ну а дистанции побольше, конечно, надо готовиться, закаляться. А тым часам чэмпіянат па зімовым плаванні зайграў усімі фарбамі. Без замінкі удзельнікі выходзілі на старт, апускаліся ў ваду і за лішаныя секунды пераадольвалі дыстанцыю. На фінішы ніхто эмоцый не хаваў. Давайте со мной в следующий раз. Я так как первый раз пробую. Ожидал, что чуть-чуть будет полегче, но прохладненько. Першы чэмпіянат сабраў у Віцебску 25 удзельнікаў. Яны выступілі ў 4 узроставых групах. І кожны, хто справіўся з дыстанцыяй, безумоўна, стаў пераможцай. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Віцебска.
Вяртаемся да галоўнай тэмы дня сённяшняга. Новы год – чароўны час, калі збываюцца мары. Навагоднія падарункі вучням Бягомельскай дапаможнай школы-інтэрната ўручыў Уладзімір Андрейченко. Старшыня Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі ўжо 7-й раз наведвае навучальную установу ў рамках дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці». На гэты раз у якасці навагодніх падарункаў ён прывёз тэлевізор і набор мяккай мэблі. І кожнаму выхаванцу асабісты салодкі прэзент. Да добрай справы далучыліся і ўлады Докшыцкага района. Яны таксама прэзентавалі ўстанове бытавую тэхніку. Дзеці разам з педагогамі падрыхтавалі святочнае прадстаўленне па матывах вядомага мультфільма. Это не разовая акция, это уже стало такой доброй традицией. Очень хорошо, что мы создаем им такое праздничное настроение. Я думаю, что это им позволяет сохранить веру в добро, то, что они нужны нашему обществу. И самое главное – сохранить веру, что у них есть будущее. Я верю в чудеса и люблю Новый год, потому что можно играть, веселиться. Я люблю Дедушку Мороза. Я люблю стишки рассказывать. Я люблю песни петь. Сёння ў Бягомельскай дапаможнай школе-інтэрнаце выхоўваюцца больш за 100 дзяцей ва ўзросце ад 7 да 17 гадоў. Трэць іх з інваліднасцю. Мазалаўская сярэдняя школа і мясцовы дзіцячы дом сямейнага тыпу таксама прымалі гасцей. Сюды завіталі намеснік старшыні аблвыканкама Уладзімір Пенін і кіраўніцтва Віцебскага райвыканкама. Па традыцыі госці прыйшлі не з пустымі рукамі. Школе падарылі новы аўтобус, а выхаванцам вялікай сям'і Пісецкіх бытавую тэхніку, спорт, інвентар, мэблю. Тэму працягне Віктор Праліч. У Мазалаўскай сярэдняй школе сёння двойное свята. Яна стала пляцоўкай для раённай канферэнцыі, дзе падвялі вынікі 2017 года і ўзнагародзілі лепшых. Не абышлося без сюрпрызаў. Мясцовая адміністрацыя падарыла інтэрактыўную дошку і камп'ютарны клас, а Віцебскі аблвыканкам ключы ад новага аўтобуса. Цяпер дастаўляць дзяцей у краіну веду будзе камфортабельны транспорт на 22 месцы. У нас на подвозе порядка 60 детей в учреждении образования. Ну что значит новый автобус? Это, во-первых, это безопасность. И вот по возгласам, которые мы слышали сегодня на нашей конференции, я думаю, все участники это поняли, что дети, конечно, очень рады. С подарунками приехали гости до великой семьи Пісецкіх. Бытовая техника, мэбля, посуд, грошовый сертификат. Але галоўнае сыходзіцца на адным меркаванні – увага. Данная акция не закончится именно в этот период, в который она проходит, а проходит она с 11 декабря до 10 января. Мы и дальше будем продолжать и уделять большое внимание нашим детям. Я хочу сказать, что в рамках данной акции мы планируем охватить каждого ребенка. Ольга Пісецкая выхоўвае 7 дзяцей, 6 з якіх прыёмныя. Сёння для яе удвая хвалюючы дзень. Прызнаецца, што таксама, як у дзяцінстве пісала ліст Деду Морозу, і сёння яе жаданне збудзецца. З хвіліны на хвіліну да іх з Великолетчанскага дома-інтэрната прыедзе 4-гадовы хлопчык. Для яе сын, для дзяцей братик. Уже планировали, приготовить другую комнату для детей, если честно. Поменяться местами, потому что у нас большая, а детей переселить в большую комнату, а сами уже маленькую. Вот так вот планировали. Акция «Наши дети» – марафон добрых спраў. Яна дорыць радасці, дазваляе маленьким беларусам поверить у новогодний цуд, а дорослым хоть крыху адчуць сябе чарадзеямі з казак. Віктор Праліч і Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі раён. Віншаванне ад старшыні абласнога савета дэпутатаў Уладзіміра Цярэнціева і кіраўніка Гарадоцкага района Пятра Карабача прымалі вучні Езярышчанскай сярэдняй школы. У падарунак ад гасцей сертыфікат на набыццё спартыўнага інвентару і новы камп'ютарны клас. Пра тое, як дзеці паверылі ў навагоднія цуды, нашы карэспандэнты. Яшчэ некалькі дзён таму ўсе яны думалі, што папрасіць у Деда Мороза. Сёння ён ужо раздае падарункі. Да навагодняга свята ў Езярышчанскай сярэдняй школе рыхтаваліся цэлы месяц. Упрыгожвалі ёлку, вучылі вершы і рэпеціравалі казку. Жадаючых ацаніць творчасць мясцовых талентаў хоць адбаўляй. Ёсць і ганаровыя госці. Старшыня абласнога савета дэпутата Уладзімір Цярэнціў прывёз не толькі сертыфікат на набыццё спартыўнага інвентару, а і добрыя навіны. Специальная программа по развитию Езярища, в которой будут входить и развитие школы, детского садика,
всей социальной инфраструктуры, жилищного всего комплекса. Школа, в принципе, старенькая, никогда не было капитального ремонта. Однозначно, конечно, это и замена кровли, это и стеклопакеты, и внутренние работы. Приведем в порядок стадион, будет искусственное поле, будет хороший, прекрасный тренажерный комплекс. Приведем в порядок детский садик, который находится рядом. Новогодние святы у Езярышчынской сярэдняй школе адзначаюць дружна. 116 навучэнцаў і 22 педагогі. Сёлета ім ёсць чым ганарыцца. 8 навучэнцаў закончылі паўгоддзя на выдатна, 9 чалавек заваявалі дыпломы рэспубліканскай алімпіяды па вучэбных прадметах. Патэнцыял ёсць і магчымасць рэалізаваць яго ў 2018-м дзеці атрымаюць у абноўленай школе. Остро стоит вопрос ремонта, капитального ремонта. И вот я считаю, что только благодаря Владимиру Владимировичу вот этот процесс получил развитие. Уже готовится проектно-сметная документация, и мы уже убеждены, что вот придет весна, и мы сделаем ремонт, капитальный ремонт вот этого здания, которому 57 лет. Прыемныя навіны дораць навагодні настрой, не закружыцца ў карагодзе вакол ёлкі складана. Колькі хвілін і гледачы самі становяцца удзельнікамі святочнага шоу. Сярод ганаровых гасцей школы і кіраўнік гарадоцкага раёна Пётр Карабач. Ён таксама прыехаў не з пустымі рукамі. У падарунак установе новы камп'ютарны класс. Только за последний год мы купили 2 компьютерных класса для школ городских. Вот сейчас мы за счет экономии подарили Езярищанской школе. Я думаю, для детей это будущее за компьютерами, за тем, чтобы дети развивались и получали хорошее образование. Прыемныя падарункі, водар мандарынаў і адчуванне свята. У гэтыя дні па-за ўвагай стараюцца не пакінуць нікога. Акцыі «Нашы дзеці» ўжо больш за 20. І з кожным годам тых, хто верыць у цуды, становіцца ўсё больш. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка. Навіны Езярышча. Сустрэча, якая перарасце ў сяброўства на доўгія гады. У рамках рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» калектыў Віцебск аблгаза наведаў сенінскую школу-інтэрнат для дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Гаспадары ўразілі сваім майстэрствам і талентамі, а госці здзівілі шматлікімі падарункамі і запэўнілі, што з'явіліся тут усур'ёз і надоўга. Падрабязнасці ў матэрыяле Сергея Мисурагіна. Соль і традыцыйны паклон. Не кожны дзень убачыш абрад сустрэчы гасцей. Выхаванцы сенінскай школы-інтэрната шануюць звычаі продкаў, любяць даўніну і імкнуцца адрадзіць старажытны быт беларускай вёскі. У гэтым прадстаўнікі Віцебска аблгаза ўпэўніліся праз некалькі хвілін пасля знаёмства. Замест традыцыйнай прапановы адразу рушыць у навагоднюю залу, для гасцей арганізавалі захапляльную экскурсію па вучэбна-вытворчых майстэрнях. У сталярні работа кіпіць кожны дзень. Зараз тут робяць вуллі. Хлопцы освоивают запатрабованную в житті профессию столяра. Несмотря на то, что тут интернат, но тут очень хорошо. Мы всегда чем-то интересным заняты, развиваемся. Создано много кружков. Также один из них — это столярная мастерская. Здесь мы приобретаем навыки, которые нам, как мальчикам, очень пригодятся в семейной жизни. Далей крочым у швейную майстэрню. Тут просто рай для прыгажунь і хатніх гаспадынь. Вырабы з лёну і бязі нікога не пакінуць абыякавымі. Усё, што вырабляюць дзяўчаты і хлопцы, не застаецца на паліцах, а прадаецца ў краме школа-фабрика. Строим наше образование с опорой на профессиональную подготовку, на участие в производственной деятельности, на участие в трудовых проектах, на участие в социальных и иных проектах. То есть дети должны выйти, получив не только общее среднее образование или общее базовое образование, но и получив профессию. А потом усе сабраліся вакол навагодняй прыгажуні ёлкі. Прадстаўнікі унітарнага прадпрыемства «Віцебска аблгаз» падарылі выхаванцам наборы спартыўнага інвентару, каб зімой дзе было разгуляцца і летом не сумаваць. І на гэтым, як высветлілася, спыняцца не збіраюцца. Мы хотим с ними наладить наши тесные взаимоотношения, потому что наша организация имеет реальную возможность оказать практическую помощь в воспитании, поддержание того тонуса жизненного, который должен быть в школе. Я имею в виду и наши базы, и наше спортивное, и то, что мы делаем у себя на производстве, та культура производства.
Ну и немаловажный фактор, когда мы можем чем-то и материально помочь и поддержать. Няхай у наступным годзе падобных сустрэч будзе больш, а любоў і добразычлівасць стануць галоўнымі героямі 2018-го. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, навіны Сянно. Напярэдадні свята гасцей сустракалі і ў Віцебскім абласным спецыялізаваным доме дзіцяці і палацы творчасці дзяцей і моладзі. Наша здымачная група таксама стала ў карагод вакол ёлкі. Разам запалілі ёлку і праспявалі навагоднія песні. Выхаванцаў дома дзіцяці павіншавалі ратаўнікі і следчыя, медыкі і вайскоўцы, валанцёры і прадстаўнікі ўлады. Гасцям тут рады заўсёды, не толькі напярэдадні святаў. На гэты раз для навагодніх падарункаў нават выдзелілі спецыяльную залу. Тут цукеркі, цацкі, прадметы першай неабходнасці. Дзеці ў адказ падрыхтавалі казачнае прадстаўленне з песнямі, танцамі, карагодамі вакол ёлкі. Напярэдадні Новага года гэтым хлопчыкам і дзяўчатам асабліва хочацца верыць у цуды, галоўнае з якіх сустрэць Новый год у сям'і. Очень приятно, что каждый год появляются какие-то новые добрые люди, которые делают добрые дела. А многие даже не озвучивают, кто они такие. Но вот есть такой порыв души подарить детям праздник счастья. Это очень важно, необходимо. И на самом деле под Новый год начинаешь верить в чудеса доброты человеческой. У Віцебскім дзіцячым доме сёння 80 дзяцей ва ўзросце да 3 гадоў. Ёсць і выхаванцы з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. І тыя, хто маюць патрэбу ў дзяржаўнай абароне і часова забраныя з сем'яў. Акрамя таго, працуюць 3 палаты паліятыўнай дапамогі для цяжка хворых дзяцей. Мы в этом доме создаем условия для тех детей, которые не могут без посторонней медицинской помощи находиться и сами обеспечивать, поддерживать свою жизнь. Поэтому здесь мы создали 3 палаты, где находятся детки на паллиативном лечении. И тоже, что очень приятно, существуют новые подходы, новые технологии в оказании помощи. И мы видим, что дети, которые ранее находились на паллиативном лечении, сейчас уже благодаря здравоохранению, благодаря медицине, новым технологиям, новым научным открытиям уже могут безопасно находиться в приемных семьях. Навагодняй казкай сустракалі гасцей і ў Віцебскім палацы творчасці дзяцей і моладзі. Сюды запрасілі школьнікаў са шматдзетных і малазабяспечаных сем'яў. Падарункі ім прывезлі ў тым ліку і дэпутаты палаты прадстаўнікоў, і члены Савета Рэспублікі, якія прадстаўляюць Віцебскую вобласць. Са свайго дзяцінства яны памятаюць, як чакалі цудаў ад Дзеда Мароза. Для сучасных малых гэта ўсё таксама актуальна. Хочу такие снежинки грустные, какие сияют и может кататься на снеге. Чтоб вечером хлопушки хлопали. Я всем своим близким хочу пожелать добра и счастья. Падарыць радасць і свята дзецям у гэтыя дні спяшаюцца дарослыя па ўсёй краіне. Акцыя «Нашы дзеці» працягнецца да 10 студзеня. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Віцебск. Зялёныя прыгажуні ўжо ззяюць агеньчыкамі і радуюць нас шарамі і гірляндамі, а вось для ёлачных упрыгожванняў, якія сабрала віцяблянка Наталья Кавалёва, спатрэбіцца не адно дрэва. 3500 антыкварных цацак. Частка з іх увайшлі ў экспазіцыю, якая зараз прадстаўлена ў музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання. Героі мультфільмаў, казачныя персанажы, розныя серыі навагодніх упрыгожванняў. Усяго 500 крохкіх экспанатаў 30-х-60-х гадоў мінулага стагоддзя. Наша здымачная група побывала у навагодняй ретро-казцы. Белые медведи, летчик полярный, член экспедиции в шлемофоне, якуты. Все это касалось освоения севера. Колькі навагодніх ёлак можна ўпрыгожыць цацкамі з гэтай калекцыі, цяжка нават уявіць. У зборы Натальі Кавалёвай каля 3500 экспанатаў. У кожным, акрамя святочнага навагодняга настрою, адлюстроўваюцца значныя падзеі мінулага стагоддзя. Ёлка была очень динамичной и очень отзывчивой на реалии времени. Как только что-то происходило в стране, оно моментально отражалось в ёлочном производстве.
Героі вядомых мультфільмаў, казачныя персанажы, упрыгожанні з папулярных серый, асваенне поўначы, дружба народаў, цырк. Ёлачныя цацкі створаныя з розных матэрыялаў, адны з самых рэдкіх ваенных часоў, зробленыя з ампул, лямпаў і медыцынскіх колбаў. Сваю калекцыю Наталья збірала без малога 10 гадоў. Многія рэтра-экспанаты давялося рэстаўраваць, каб падарыць ім другое жыццё. Цацкі прыехалі ў Віцебск з розных гарадоў. Вось гэты Дзед Мароз з Кішынёва, самы эксклюзіўны сярод сваіх калег. Сделан он из папье-маше, и был он в очень таком неприглядном состоянии. Пришлось мне ему недостающую часть носа нарастить. За 8 лет моей коллекционерской работы, увлечения, я видела всего дважды таких дзедов. Прыгожае хобі вымушае Наталью не адставаць ад модных навагодніх тэндэнцый. Сёлета на яе ёлцы у большасці цацкі залацістага колеру у гонар сімвала новага 2018 жоўтага сабакі. Ольга Шмаргун, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебск. Калі вы ўжо спланавалі свае выхадныя і зацвердзілі святочную праграму, абавязкова дадайце ў яе яшчэ адзін пункт. Упершыню ў Віцебску працуе выстава «Зоапарк. Парад малпаў». Экзатычныя жывёлы размясціліся на 3-м паверсе гандлёвага цэнтра «Беларусь». Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Увага! Да клетак не набліжацца, жывёл не карміць і рукамі не кранаць. Нічога падобнага ў гэтым заапарку вы не ўбачыце. Наадварот, ёсць шанс, як ніколі дагэтуль паблізу разгледзець і памацаць экзатычных жывёл. Асаблівы рай тут створаны для аматараў малпаў. Белавуха ігрунка і сайміры ніколі не сядзяць у клетцы. Гамадрыл Бубу заўсёды рады спелым бананам. Не адарваць вачэй і ад беланоса і зялёны мартышак. І проста не прайсці міма лемура, па мянушцы кароль Джуліан. Не застануцца расчараванымі і аматары рэптылій. Жоўты пітон, цейлонскі тыгровы ўдаў і нават мініяцюрны кубінскі кракадзіл. А дзе яшчэ можна пагладзіць сапраўднага дэкаабраза, па мянушцы дзікі. На самой справе ён вельмі дамашні. Дадайце сюды самых вялікіх у свеце папугаяў, тукана, янота на суху. Усіх, каго вы раней бачылі по тэлевізору, самі прыехалі да вас у госці. Время работы зоопарка с 27 декабря по 28 января с 11 до 8 часов вечера. Кошт билетаў сімвалічны – 5 рублёў для дзяцей і 7 для дарослых. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин. Навіны, Витебск. Сустрэць новы 2018 год сярод сяброў і добрых знаёмых. Менавіта такую магчымасць прадставіць тэлерадыёкампанія «Віцебск» сваім гледачам у самую чароўную ноч года. На навагодні блакітны агеньчык у тэлекавярню вячэрняга Віцебска журналісты запрасілі выбітных і заслужаных землякоў, тых, хто сваёй працай і сваім талентам праслаўляў родны прыдзвінскі край. Сярод шматлікіх гасцей старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Разам мы узгадаем, якім быў 2017. Убачым выступленне нашых артыстаў, паслухаем цікавыя гісторыі і паспяваем добрыя песні. Эфір праграмы «Вячэрні Віцебск» навагодні блакітны агеньчык пачнецца сёння о 18:30 на тэлеканале «Віцебск», а ў першыя хвіліны новага 2018 года агеньчык зазяе на тэлеканале «Беларусь-4». Увесь год мы расказвалі пра асноўныя навіны з жыцця горада і вобласці, і кожную нядзелю ў праграме «7 дзён» падводзілі вынікі адыходзячага тыдня. Сёння на парозе новага 2018 года самы час падагульніць усё зробленае і пражытае. Павіншаваць блізкіх і пажадаць здароўя, радасці, святочнага настрою і прыемных падарункаў. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся на тэлеканале «Віцебск» у новым годзе. І як заўсёды напрыканцы выпуску паведамлення сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Snow Max, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Как чудесно вокруг, если рядом есть друг, сила, смелость у нас наполняет Snow Max. Snow Max. Сказочно вкусно.